Пасля таго, як мы 3 разы перафарбавалі свае фасады, мы зразумелі, што ў фасадаў ёсць адна вельмі добрая якасць. Гэта калі іх не трэба абслугоўваць. І мы прыехалі ў госці да Машы Вашкевіч, у якой ёсць іржавы дом. Гэта двухслойная тэхналогія. Там атрымліваецца зверху вось гэты вот аксід жалеза, ён лепей за краску захоўвае жалеза пад ім. Гэта на 50 гадоў гарантыя амаль. Для камерцыйных будынкаў гэта звычайна ўжо гатовы картэн. Ім трэба, чаму ён такі ўвогуле дарагі, яго трэба разлажыць, каб ён прыйшоў да гэтага вось выгляду естественным спосабам. Мы яго бралі, як ён ёсць, і ён ўжо дахадзіў змантаваны на фасадзе. То бок спачатку ён быў проста металічны, выглядаў ніяк. Каб ён стаў іржавым, палівалі са шланга, хадзілі тут, пырскалі, але гэта хутка ўсё прайшло амаль за год і ўсё. Чым атынкоўка, гэта абышлося прыкладна на ўвесь дом на $1000 ці каля таго. Але атынкоўка гэта можна паглядзець гараж, ужо нейкія знаві, нейкія трэшчыны, нейкія там, што ўжо паблупілася. Гэта рамонт. У нас тут ёсць яшчэ дрэва, каб не было такім прям цяжолым гэта выгляд. Гэта таксама, 5 гадоў, 10 гадоў. 15 гадоў, і ўсё, ўжо патрэбна рамантаваць, а гэта, мне здаецца, заўсёды. Як раней ён вельмі падабаецца, гулу излішняга няма, 5G ловіць, то есть няма таго, каб ён экранаваў. Калі вецер сильны, нават крыша, дах болей грыміць, чым сцены. Увогуле іржавы дом, гэта ўжо нават брэнд, там уся вёска ведае, дзе іржавы дом. Калі у вас таксама ёсць якія-небудзь цікавыя фасады, которые не трэба абслугоўваць, напішыце нам пра гэта ў каментарах, і мы прыедзем да вас у госці. А таксама не забывайце падпісвацца на канал і ставіць нам лайкі. Да пабачэння!